Добры вечар, Гомель. Вось натуральна, калі перадача пачынаецца менавіта з такога прывітання. І наадварот, дзіўна было пачуць ад вядучага, як ваша нічога, альбо вось дык сустрэча. Сёння, шаноўныя сябры, мы пагаворым пра моўныя скарбы малой радзімы, пра словы ветлівасці, пра прыказкі і прымаўкі, пра народныя выслоўі. Колькі прыказак захоўвае народная памяць, ведае Алена Кастрыца, дацэнт кафедры рускай і сусветнай літаратуры Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Добры вечар, Алена. Добры вечар, добрага здароўя. Чаму без народных выслоўяў маўленне выглядае блёклым, раскажа Васіль Ткачоў, драматург, празаік. Добры вечар, Васіль. Маё шанаванне. З якой прычыны ў беларусаў так многа форм вітання і як навучыцца ўжываць іх да месца? Сакрэтам падзеліцца Сергей Ананька, настаўнік беларускай мовы і літаратуры сярэдняй школы нумар 15 горада Гомеля. Добры вечар, Сергей. Добры вечар. Маю гонар прысутнічаць на гэтай перадачы. Цудоўна. Як звычайна вітаецеся вы? Вось зараз я пачула ваше вітанне. Магчыма, ёсць і нейкія іншыя. І ці праўда, што ў вітаннях беларусаў можна пачуць і пажаданні, і запрашэнні, і віншаванні? Калі ласка, хто пачне, Васіль Юрьевіч? Ну, я заўсёды стараюся вітацца неяк не так, як трошачкі праукрасіць сваё вітанне. Неяк адметна, неяк адметна. Неяк адметна больш, да. Я, напрыклад, калі кнігі падпісываю, аўтографы, то я заўсёды, у мяне форма такая выпрацавалася, пажаданне нейкае, ну, чытачам на будучы. Напішу нейкія цёплыя словы, а абавязкова пішу на ўсё добрае Васіль Ткачоў. На ўсё добрае. Ось трэба ўзяць абавязкова. Вітаешся? На ўсё добра, на ўсё добра. А так я звычайна вітаю, дружа. Вось маё шанаванне. Ну як вы трымаецеся? І вам усяго найлепшага. Зычу усяго шчасця. Ну, можна бясконца гаварыць. Вось, але што прыйдзе на язык, як кажа, то і скажу. У залежнасці ад сітуацыі і атмасферы, праўда? Так, так, так. Сергій, што скажаце вы? Як вы звычайна вітаеце сваіх вучняў? А заўсёды прыходзім, кажам, добры дзень, добрая раніца, або які настрой зранку у вас. Ну, ўсё залежыць ад таго, які кантынгент прыходзіць. Ёсць дзеці занадта занатаваныя, якія любяць беларускую мову, другія яшчэ толькі прымкнуцца да яе. Часам не ўсё атрымліваецца добра, але ж на тое і школа, каб атрымлівалася. Усе ж прыходзяць не надта падрыхтаваныя, толькі вядуць немаўляты. Затым жа і прыходзяць, каб навучыцца. Каб навучыцца, канешне, за што мы кажам, не трэба так хвалявацца. Ну, не атрымалася, нешта атрымаецца ў другі раз. Алена, а як студэнтаў вітаеце вы? Ну, у прынцыпе, па-рознаму, гэта можа быць і добры дзень, і вітаю вас, і прывітанне. Адзінае, што я заўсёды дабаўляю імя чалавека, з якім вітаюся, напрыклад, там добры дзень, Алена, альбо я дабаўляю там дзяўчаты, рада бачыць вас сёння з раніцы такімі прыгожымі, альбо хлопцы, вы нашы ўсё. Трымайцеся, ну, што-небудзь такое. Аказваецца, на філфаку яшчэ і хлопцы навучаюцца, бо я спачатку перапалохалася. Думаю, абавязкова толькі дзяўчаты, а не, хлопцы ёсць, усё нармалёва. Не, у нас вельмі добрыя хлопцы, іх не шмат. Тым не менш, сапраўдныя беларусы. Ну і цудоўна. У 1983 годзе па сцэнарыі Алексея Дударава быў зняты фільм «Купальская ноч». І я хачу вам сказаць, што гэта сапраўдны дапаможнік па вывучэнні народнай мовы. Добрый вечер. Кормить нечем. Хлеб да соль. Идем до свой. Милости просим, у свой рот носим. А ты не гуди, да мимо проходи. Ну, тогда помогай Бог. Казал Бог, как бы ты помог. О, конечно, помогу. За ты и пришел. Помогу.
Дай же Боже, каб вам было гожа. Весело жылося, шчасліва вялося, у полі уродзіста, у клеці насыпіста, у мне накладзіста, у дзяжы падыходзіста, на стале ўедзіста, а ў бутэльцы налівай. Наліем, бацюшка, наліем. Вось кнара. Адасік? Доброго чалавека заўсёды відаць. Шановныя госці, мне здаецца, што гэты фільм кожны з вас глядзеў. Я хачу пацікавіцца, якія ў вас уражанні былі ад першага прагляду гэтага фільма. І скажыце, калі ласка, ці можна яшчэ зараз пачуць вось такія выразы, калі ласка? Ну, мне падаецца, што гэты фільм – гэта такая скарбніца і народнай мудрасці, і шыкоўнай народнай мовы. Ведаеце, я калі першы раз паглядзела гэты фільм, я проста была ў захапленні, а ўвогуле раней гэты фільм заўсёды паказвалі да купальскай ночы. Так. Мне падаецца, што гэта такая своеасаблівая карнавальная ноч па-беларуску, таму што без яе купалле проста, без гэтай стужкі, проста быць не можа. Ну, просто гэта, мне падаецца, я яшчэ раз гавару, што гэта фільм узорны, на які трэба раўняцца, каб паказаць, як можна любіць родную мову і родную культуру. Дзякую. Алена, Сергій, што вы скажаце? А вось ведаеце, калі першы раз прагледзеў гэты фільм, некую спамінаецца і сваё дзяцінства. Відаць, тыя часы, бо я нарадзіўся не ў Гомелі, а ў Гомельскай вобласці. Ну, Гомельшчына. Гомельшчына, канечне, Рагачоўскі раён. Рабочы пасёлак Белецкі, які сёння, канешне, ўжо амаль не існуе, але засталося, ў гэтым годзе пабываў там, на сваёй малой радзіме, пабачыў скарбніцу да слёз, спамінаецца ўсё. І нават людзі, які сустракаюцца і кажуць, гавораць: «Добры дзень, добрае здароўе», і выслові ўсё ж такі ў іх сыпяцца. Хаця ўжо тых каранных людзей, які там жылі, ўжо на сёння засталіся толькі адзінкі, зусім новыя людзі з'явіліся. Але ж вось сустрэў каля свайго дома і вось так нагадвае ўсё. Лічу, што эта скарбніца застанецца на ўсё жыццё. І фільм гэты, які склаў Алексей Дударов, скажам, твор, п'еса, так. І нават з вучнямі мы і другі твор глядзелі. У нас была п'еса «Вечар». Ся сустрэча каля калодзежа, вось зараз восьмікласнікам нету праходзілі. Тут столькі пытанняў, высловіў, узняць. Разабраць гэта, як кажуць. Васіль Юрыевіч, ці сустракаюцца яшчэ такія людзі на нашай беларускай зямлі, якія вось так лёгка, як галоўныя героі гэтага фільма, могуць перасыпаць? Ведаеце, я тут падзялюся сакрэтам. Калі я рыхтуюся нешта пісаць, у мяне ёсць нататнік, куды я заношу вот гэтыя выразы, дзесьці падслухаў, дзесьці па радыё, у вёсцы, усё гэта ёсць. Але калі працуеш на фольклорыст. А калі працуеш над творам, іншы раз забываеш пра гэта. І само прыходзіць тое, што некалі сам ведаў у маленстве. Вось у мяне маці, яна настаўніца была, беларускую мову літаратуру выкладала, і на трап на іншы раз такое слово, як скажа, ну вот як цюкня, на ўсё жыццё адклалася. Вот пра чалавека, які часта мяняе месца працы, вось яна сказала так: абсвістаў увесь Гомель. Так. Добра? Добра. А як у Гілевіча ёсць у рамані «Родныя дзеці», кажа: «Сцяпан любіў гаворку брата за чысціню, дасціпнасць, соль, хоць груба скажа, але трапна, хоць рэзкі выраз, але свой». І я вот тут яшчэ далей трошкі скажу. Ну, самі разумееце, каб глядач, я п'есы пішу, у мяне і пастаўлена каля 30 маіх п'ес у тэатрах. Ось. І каб 2 гадзіны, я гэта заўсёды помню, 2 гадзіны людзям было цікава, гэта ж трэба і нейкія праблемы падняць. Так. І каб недзе трошкі смяшынка нейкая выскачыла з вуснаў акцёраў. Я вось ніколі не забуду, Магілёўскі тэатр, там першыню я як драматург дэбютаваў, «Сівы бусел», камедыя. Так. Мая была. І, значыць, прывезлі у вёску, дзе мае бацькі, гэта Быхаўшына, вёска Іскань. Дырэктар школы Галіна Степанна Стасевіч кажа: «Васіль, прадала 198 білетаў». Ось. І я, значыць, у залі сяджу, таксама артысты прыехалі, і сядзяць, слухаюць, і потым смех.
і потім сміх. І потім сміх, і сльози витираються трошки і плачуть. І я сядіть тітка, хавошка, Дуня, пов'язковому, і каже: ну, Василь, хай його матері. Тут плакати хочеться, а тут сміх, сміятися. А я сижу, це чую. Мені це було приємно. До речі, я ось пригадав таку оповість. У мене в свій час я надрукувався в «Молодості», у моїх книг виходить. Годом, може, 30 назад написав оповість, у якої вельми скористав ось приказки, примовки народні. І як би нагучала, до неба камінь не докинеш. Так. Така цікава історія відбулася у вёсці. Мужик поїхав на курорт, а він один займає три посади. Кіномеханік, пошту носить, ну там ще нечто, я вже не буду це пригадувати. Ось, і він викликав до себе троїх мужчин військових і каже: ти будеш кіно крутити, показав, як це йому робити. Ти будеш пошту приносити, забирати. Ось, а одного присобив стирачі його двор. І всі вони провалили. Той кіно, яке взявся крутити, написав індійське кіно, а привез другое. Люди пішли, не стали глядіти. І помчить його шукають. Ну, це така, знаєте, весела, гумористична, сатирична трошки оповість. А той, що пошту мусить носити? А той хотів достати конверт комусь, письмо віддати. І наперили на речці, на мосту, це зробив, сумка впала, і все поплило. І він, значить, як виловив, допомогли йому виловити ці письма, а все змилося. І думаю, як же роздати людям? Читать. А жінка каже, в турму посадить за читання. Ну, а саме головне, кіптик, який, значить, хату вартував. Вартував. У його кури отручені, хтось отрутив, вокни побив. Ну, це такий детективчик. Коли друкувалося у «Молодості», Генрих Делідович, на той час він редактор був Алони, вас із задоволенням читаю і думаю, коли, що, хто, що це все натворив? Але я не про це. Так ось, як я використовую це все, значить, у своїх творах, які словці. Значить, жінка приходить і на двор, на подворок, де кіпсика, значить, кури лежать, собака, собаки так, нема. Так, і вокни побиті. І вокни побиті. І його починає прошуханку йому виписувати. І він, значить, гавкай, да не кусай. На жонку, значить. Ось, значить, ну, я не буду, що жонка каже, у мене кіпсик в основному. Його вирази. Його, да. Яка теща, така і дочка, бурчить вона її. А собаки, блін, не з'ясі. Так. Ось такі, ось, значить. На той і вір. Калі і умелого закрутить, а калі і не умелого на берег викиня. Коли хочеш витягти собаку, так друг знайдеш. Не завжди добре сівши, добре їдуть. Так. Ось такі вирази і далі, і все. Василь, так це вирази з того шитка, які ви завжди маєте під рукою? Да, в основному так. В основному так, да. Я такий є шиточок. На кожен новий твор я роблю особливо, щоб не повторатися. Тому що нельзя ж переносити з твору в твори. Бо ці вирази не запам'ятаються вельми читачу, правильно? Так, і скажу, що він передає з твору в твор. Що в нас інших нема добрих, трапних таких ось виказувань. Ось вони, секрети прозаїка і драматурга Василя Ткачова. Я ще ось, ведеш таке, я от у Житьовинах вже написав, у мене біля 200 їх. У Житьовинках я... Наприклад, Іван Пташник, Іван Миколаївич Пташник, лауреат державної премії, письменник, який мені посприяв многим у літературі, коли загадував прозою в часописі «Полем'я», про його пройти було вельми тяжко. А він мене друкував, навіть дві пісні друкував. Ось. І коли радіоспектакль поставили на радіо по одній з п'єс, яку він ухвалив, дав у друк, то я йому потелефонував, і він послухав задоволення, і потім сказав нікільки мені теплих слов. Ось, так про його я написав Житьовинку. Коли він закінчив свій новий твор, це Тетяна Дишка розказувала, то він у всіх покоях включав світло. Так. Я закінчив роботу, у його радість була. Ось, недаремно сидів, працював і запалив світло для людей своїм новим твором. Розумієте? Судовно. Ось, це такі Житьовинки. Я ще мог би багато розказувати, але...
Ну, у нас наперадзе яшчэ хвілін 50, добренько. Таму мы паспеем. Шаноўныя гледачы, Святаслаў Крупенька, пісьменнік, мовавед, народную гаворку вывучае давно. І да таго ж з'яўляецца экспертам перадач пра мову ўжо на працягу 10 гадоў. І за гэты час добра навучыўся выкрываць сакрэты народных выслоўяў. У пацвярджэнне гэты відэаматэрыял. День добры, Лявоніха. Як жывеш, красуеш? Кажа Сымоніха. А гэта значыць, дай Бог, каб цябе паганюцу ўжо ніхто болей ніколі не пабачыў. А во, іду даведацца, як ты тут маешся, міленькая. А гэта значыць, чаму так доўга ліха цябе яшчэ не забрала, шэльма? Эць жа вугадуйся, як той гарох пры дарозе, кратуйся, што колічы. А што чуваць у цябе, любачка-кумачка? А гэта значыць, трасца табе ў бок, ліха тваёй матары. Прыйшла ты, сарока, выведуць, што ў хаце маёй робіцца. Скуля даведайся, не дачакаеся. Насамрэч, гэта фрагмент інсцэніроўкі апавядання Змітрака Бядулі. Скажыце, калі ласка, а яшчэ якія творы беларускіх аўтараў, ну вось, акрамя твораў Васіля Юрьевіча Ткачова, багатыя на народныя выслоўі, калі ласка. Сергей? Кондрата Крапівы, хто смяецца апошнім, ёсць. Там свае выразы, свае асаблівыя. Ну там і ў кожнай байцы. Вакол пальца абкруціць, там гаворыць адзін з персанажаў. Ось там ёсць свае асаблівыя такія ўстаўкі, дзе, канешне, ёсць што пачытаць і пасмяяцца. Не толькі, але я сустракаў у віленскіх семінараў цішкі гартнага было, так таксама. Дзяўчаты неслі там падарункі красноармейцам, і таксама быў выраз. Ось іншых можна ўспомніць, і того ж Гілевіча можна. І Алексей Дудараў. І Алексей Дудараў тут бясспрэчна, калі мы ўжо кажам купальская ноч, тут бясспрэчна, там як гарох сыпецца. Васіль Юрьевіч, ну вы рыхтаваліся, скажыце. Справа ў тым, што з Алексеем Дударавым мы вельмі даўно знаёмы, у хорошых адносінах. Ён і на першыя п'есы мае водгукі даваў, калі я пачынаў драматургію. І, ну і так далі. Мы сустракаемся з ім часта. Ось я вже 2 гады запар удзельнічаю у Бабруйску праходзіць фестываль беларускай драматургіі у тэатры Дуніна Марцынкевіча. І мяне запрашаюць як паважанага, шаноўнага госця драматурга. Ну, якраз відна паспрала тое, што па драматургіі я атрымаў нацыянальную прэмію Беларусі. Відаць, таму мяне 2 разы запрашалі. І тыдзень мы там жывём, глядзім спектаклі, это па 15, 10, па 14 спектаклів. Цудоўна просты час. І Дударов там, вядома ж, прысутнічае. Ну, ось якраз фотаздымак з вашага архіва. Ну, з архівам мы гэта у Журавічах. Так. Ну, на адкрыцці помніка Андрэю Ягоровичу Макаёнку. Макаёнку, так. Там прысутнічаў тады Дмитрий Попов, автор помника, сын Сергей Андрея Макаёнка. Дударов был, я. Василь, ну вось же и творы Андрея Макаёнка так само богатые на народные выразы. Чудовно. У меня дома библиотека, у библиотеки все книги Андрея Ягоровича, есть ведома. Вот я, когда шел сюда, так пробег, ну можно деда Цибульку взять, таблетку под язык. Потым можна ўзяць Геннадзя Аўсяннікава, які народны артыст, які Калабка ў трыбунале. Так, у трыбунале. Ось, мы таксама сустракаліся з ім некалькі разоў у Старых Журавічах непасрэдна, на святах, прымеркаваных да розных юбілеяў Андрэя Ягоровіча Макаёнка. І вось я, ну, просто перачытваю. Ну, калі ўжо майстры слова перачытваюць, дык што нам казаць? Вучням гэта проста як... І радуюся, глядзі-ка, як ён трапна заўважыў. А мы ж з адной мясцовасці. Я таксама рагачовскі. І там 2 кіламетры наша вёска Гута да Журавіч, дзе Андрэй Ягоровіч школу закончыў, нарадзіўся тон у Борхаве.
крышечку далей ад Журавіча, але калі бацьку прызначылі даваны старшынёй калгаса, то яны атрымалі там дом, пабудавалі, і ён і зараз стаіць, іншыя людзі жывуць, але музей створаны добры. Вось, і нельга, ну, не карыстацца магчымасцю, калі вось я таксама пішу, гляджу, ёлкі. І ў нас жа вёсцы, вот, ну, дакладна ж так кажуць людзі. Трапна падмешана. Вось я некалькі выпісаў. Зачытайце. Таблетку пад язык. Вось. Это Цыбулька дзед кажа. Не прапелі бі пеўні, а не прапелі пеўні. І сонейкам не прачнулася. А спачатку давайте. Не прапелі пеўні, і сонейка не прачнулася б. Так. Вось бачыце як? Пеўні разбудзілі сонца. Ну это ж таксама трэба. Цьфу табе ў вочы, это ўжо Аксана, бабулька кажа, каб табе на іх пятакі накласці, на вочы, пятакі накласці. Гэта ж трэба, каб на маё гора, ды такое ліха звалілася. Бача на гора, ды яшчэ ліха звалілася. Так. А трыбунал узяць арышку. З нейкім аптымізмам нават гучыць гэта, правда? Я староста, я гост. Вот гост слова, руска быццам. Ну, у п'есы гэта дапушчальна, там, што цвік, скажаш, не тое. Цвік некі мяккі, гібкі, а гвост. Мякка вельмі, а тут гвост. Гвост. Так, на беларускі лад. Мене вось, у нас каля вёскі там было балота. Ось. І мы, калі заходзілі на балота, ну, ягады, звычайна. Голубіць. Журавіны? Не, голубіка. Збіраць, казалі, багун, мы ў балота, ты з балота. Бо калі доўгі час будзеш на балоце, то ад бугуна пачне балець галава. Ось. І што цікава, вось гэта балота і зараз ёсць. Але людзі туды не ходзяць, баяцца, таму што вёскі апусцілі. Торф ужо не капаюць, ягады не збіраюць. І вось я в аднакласніках спісаўся з зямлячкай. Яна якраз насупраць гэта балота і жыла. Там вёсачка, няма ні людзей, нікога. Я кажу, ці прыїжджаеш, калі ці ходзіш ты на балота. Якое там, Васіль, туды страшна зайсці. Усё зарасло, жывуць незразумела якія істоты, вужы, гадзюкі. Вось што стала з балотам. Вось такія справы. Яшчэ ў нас быў дзед адзін, салодкі. Ось, бацька, калі прыехаў у гэту вёску Віскання, то быў на Быхрышні працаваць, у яго быў на кватэры. І потым мы падтрымлівалі з ім сябровскія адносіны, у лазню хадзілі, там у яго сад быў, і ён пчаляр быў. Разумееце, такі пчаляр з барадой. І вось ён заўсёды як чарачку возьме і кажа: "Я ходзі са яго салодкім звалі дзедам. Раз пчаляр. Я ходзі салодкі, дзед, а горку люблю". Но справа ў тым, што я гэтага дзеда ніводнага разу п'яным не бачыў. Умеў так піць, вот усё рабіў. Ён млын зрабіў у вёсцы. З дрэва, з дрэўляны. Я здзіўляюся, як ад электрычнага матора працаваў. Але ўсё гэта дрэва, ён гэта ўсё зрабіў. Ды так выштукатаваў там. Ну, просто залатыя рукі былі ў гэтага дзеда. Цудоўны персанаж, дарэчы, дарэчы. Ну, я жыццёнку пра яго напісаў, канешне. Шаноўныя, і зноў згадаем Купальскую ноч. Сапраўдны дапаможнік па вывучэнні народнай мовы. Небо ясно, як та свинья, только мертвый бачила. Так а побе загняло! Скуля тебе, кумка! Нет, на тебе, кумочка, не поклышки! Как вы из огня сгорели! Так а на ваше смелела! Как у тебя язык распух, да так, как... Ой, да как ён у тебе вроде колом стал! Людцы добрая, дайте мне послухать, что вы одна одной зычите. Спокойненько, по чарзе. Вот давай ты. Каб вы так сбелели, як тая сорочка белая. А каб ты до хаты не дойшла.
Каб ты зубами лязала. Каб ты зубами лязала, каб у тебе все зубы выпадали, один застался, и той болел. Каб ты на гладкой дороге ноги поломала, каб ты на корышках ползала, на лекарства просила, не росла, не старалась, а на ноги не вставала, света белого не бачила, грома не жила, с просонку кричала, хлеба не ела, молока не пила, сразу стала. Все. Шановні сябры, сёння мы згадваем трапныя выслоўі малой радзімы. У нас у гасцях педагог Сергей Ананька, празаік, драматург Васіль Ткачоў і філолог, навуковец Алена Кастрыца. Шановныя, у мяне вось такое пытанне. Скажыце, ці захавала літаратура мінулых стагоддзяў такую форму, як добрая раніца? Гэта ўласціва беларусам раней было так вітацца, ці не, Васіль Юрыевіч? Что ну, скажете? Я думаю, что не дуже. Звичайно, от я пригадую свою вёску, і коли сусідка заходить, вона одразу каже: «Вольга, що ти тут робиш? Корову доїш?» Питання. Питання, це привітання все, такое. Да. Не привикли ми до этого. Ось, а тепер візьміться, от я візьму свою сім'ю. Я проснувся, іду коля жонки. Я ж не кажу: «Валя, привіт». Я говорю: «Ну що ти тут?» Вже як відчуваєш каву, себе? Каву поставила там. Як відчування вже. А такого я не відаю. У однокласниках, де ми зараз, коли переписуємося, то ждаємо. Ось, спокійної ночі, по-русски кажучи. Ті добра ночі. Аліночка, а як студенти? Що вони? Привітання говорять? Ці добрі раніці, як бачать вас зранку? Як калі? Напевно, все залежить від настрою, тому що буває і доброї раніці, і ради вас бачити, і як ви живете, тобто абсолютно по-розному. Ну, все ж таки, науковці, шмат артикулів на гэту тему я перечитала, говорять, що у білорусів давніше не було такого вітання, як доброї раніці. У білорусів було добрий день, прикладно до 15 годин, і добрий вечір після 15. До речі, Лена, так. Я ще таку, знаєш, можу пригадати околичність. Ось, коли я п'єси пишу, так. Ось, я ніколи не пишу. Заходить новий герой, ну, привіт, там, туди-сюди, там, виходить, до свидання, до побачення, туди-сюди. Мені, я писав це раніше, мені за увагу зробили режисер. Василь, це не треба писати. Коли на сцені спектакль йде 2 години, і буде тільки привітання, до побачення. І розвітання, так. Я не режу слих. Ага. Не треба, ніяк треба обіграти по-іншому. Ось як я сказав, коли сусідка заходить, одразу з гэтага і починає. Ага. І я так зараз і роблю тільки. Зрозуміло. До речі, про те, як відносяться до мовних скарбів на Хойніхщині, немало ведає Лілія Володимирівна Кравченка, племінниця Івана Павловича Мележа. Лілія Володимирівна, ви нас чуєте? Обов'язково чую, Олена. Я ще хочу додати, що ви незмінний керівник, мастацький керівник ансамбля «Спадщина», конферансьє і пишете вірші, і публікуєтеся у районній газеті. Лілія Володимирівна, скажіть, калі ласка, які народні вирази, трапні вирази, властиві полесської землі, які з їх широко використовують ваші земляки і ви особисто? Дякую за питання. Справа у тим, що ми, видаєте, це не так привикли, і нам здається, що все це було весь час і буде завсюди. Мені б хотілося, коли ви дозволите, спиніть увагу на некілька, скажімо так, імгненнів, щоб сказати пару таких, скажімо, жартовливих виразів, які у нашій мові, у розмовах, при зустрічах ми часто вживаємо. Ось глядіть. Наприклад, у нас у Хойницькому районі є вёски з такими назвами Козялужа і Кліви. Так. І коли нехто хоче сказати, що він побув у гостях і залишився незадоволений, ну, може, погано його покормили, чи погано його там напоїли, чи без усмішки зустріли. І він приходить додому і каже: «Ось, слухай, погуляв, як клівець у Козялужах». І вже одразу становиться зрозуміло, що щось йому не сподобалося, правда? Так. Але буває, що інший раз так здарається, що куди ти летиш, успішається чоловік, підбіг, запихався, щервоніли. Що здарилося? Чого ти біжиш? Куди ти так спішаєшся? О, вискочив все одно в голий з канапель.
Я одразу зрозуміла, що чоловік ось кудись і так вже кутенько біжить, що боїться, каб хоча нікуди не спазніться. Це вельми часто у нас уживається і при зустрічі, так незнарок, навіть не думаючи про це, ми тут же кидаємо цю фразу. Або ось нехто жаліться. Ой, ведаєш, я такий ось нещасний, ось мені здарить. А другі відказує: слухай, ти, чого ти завув, як вовку Піліповку? Это значит, ну чего ты уже плачешь? Чего ты там уже так не квыешь уже, як вовк у Пилиповку? Я сразу зрозумела, что человеку не горко на душе, а других хочет его успокоить. Альбо у нас еще есть такое, такой вырос. Слухай, Петро, здоров, пасти коров. А чего ему он так каже? Да тому, что он поздоровался, а человек ему не отказал. И тогда, как звернуть на себе увагу, і сказати, що ось корова крана гонить, треба уважливість, треба ніяк відноситися так вітливо до чоловіка, треба увага йому, так як до коров, достатку, бути уважливим. І він йому тоді і каже, що ну що ж ти не поздоровався, ось так. Здоров, пасі коров, а то ніяк уже і неприємно, ти мені не відказав. Лілія Володимирівна, нам здається, що ми побили на Хойніщині, саправди, так і ось. Вы так рассказали. Алена, коли дозволите, коли там есть еще одна секундочка, коли я маю такую мовчимость, коли вы дозволите. Так. Я бы хотела еще, ведаете, так, выразы, и некоторые выразы, вот вам прокомментировать у таких, ну, скажем так, жартовливых припевочек. Я так хутенько, я ведаю, что это все час. От же людьки пре и пре, куды ж ему лезе, у здоровым животе. І долар-то пропаде. Розумієте, я б це все, коли слухаєшся і уявиш собі чоловік з яким животом, що там усе сідає. Альбо таке, сидить певень на плоту і кричить кукараку. От розсівся гостик званий, як сорока на колу. Ну, ось такі ось вирази, повні жарту, але одразу ж уявляється така картинка, що ж там здарилося, як відбулося, який чоловік супроть нас, що ми бачимо, що ми чуємо. І відомо ж, вельми мені завсюди приємно у котрий раз читати сторонки Івана Павловича, і у котрий вже раз здивляться, як він ласкаво, сердечно, як він щиро подходить до родної мови, до родного діалекту. І ми, як ні сказ, як ні фраза, чуємо мележовський голос, чуємо те, що йому хотілося сказати. Ганно, є то ти не влазь, куди не просять лезти. Тато, дайте йому мула, каб він помувся трохи. Так, Лілія Володимирівна, шановна, Іван Павлович завсёды імкнувся у своїх творах донести до читача живую народную гаворку. Шановная вы наша, дорогая, дякую вам вялікі, мы быццам бы побывалі на Палесі. Абавязкова яшчэ сустрэнемся і не раз, спадзяюся, у наших перадачах. Дякую вам вялікі і добрага вечара вам. Алена, узаємно і великі дякую за увагу до нашої рідної мови. І я ваше обіцяння не забуду. Не тільки ми поговоримо, потелефонуємося одна з другої, але і ви наведаєте нашу пригожу Хойніщину і послухаєте нашу гаворку. Домовилися. Домовилися. Шановні глядачі, я хочу нагадати, що у нас на сувязі була Лілія Володимирівна Краученко, племінниця Івана Павловича Мележа і мастацький керівник ансамбля «Спадщина». Сьогодні ми говоримо про мовні скарби, протягуємо нашу передачу. Як тяжко ось буває підібрати потрібне слово. Ну, я не маю на увазі науковців, літераторів, наставників, а так, звичайному чоловіку, вже звичайному житті. І ось, каб, наприклад, дати станучу адзнаку кому-небудь, ми частіше за все вживаємо яке слово? І діти, і молодь, і люди більш сталого узросту говорять «суперклас». Ось гетеє слово вже тісно увайшли у наше життя. А якими білоруськими словами своїми можна замінити ось гету найвищейшу адзнаку? Калі ласка, ваші пропанови.
Можа хто-небудзь паглядзіць, паслухае і скажа: а чаму б не ўвесці ў свой слоўнікавы запас вось гэтае слоўца? Ну, можна розныя словы, канешне, багата слоў. Выдатна, прыгожа, цудоўна, Лена, геніальна. Што прапануе? Лена, дзякуй. Я яшчэ не ўсё. Так. Я, але ж можна і іншае слова сказаць. Вось быў такі паэт Анатоль Вялюгін. Ён слова сабака гаварыў так, што ніхто не крыўдзіўся. А чаму? Можна сказаць: ну што ты зрабіў, гад, сабака? Ну, ага. Паглядзі на сваю працу. Бяры, падцірай. Так. А ён, калі добры верш, хто прыносіў рэдакцыю, ён чытаў і кажа: глядзі ты, добры верш напісаў сабака. Ага. Совсем другое значэнне. Інтанацыя. Інтанацыя, да, інтанацыя, добра. Калі сабака, вось, з любоўю сказана. Можна і сабака сказаць, можна, да? Можна сабака, но з любоўю сказана сабака, но мы ж любім сабак, правильно? Угу. І ён з любоўю пра гэта і сказаць. Угу. Аленочка, а вашы словы? Ну, адабрэнне. Адабрэнне. Я хачу сказаць, што у прынцыпе наша мова, яна ж даволі багатая на сінонімы, таму да слоў вось, напэўна, такіх ўжо не вельмі прыгожых супер-клас можна падабраць беларускія адпаведнікі. Можна сказаць годна, можна сказаць бліскуча, можна сказаць файна. Маё любімае слова — гэта шыкоўненька. Это моя найвышэйшая адзнака, якасць, годнасць, як заўгодна. Люблю гаварыць шыкоўненька, і мне падаецца, гэта з аднаго боку па-беларуску мякка, а з другога боку дастаткова так, ну, выраз пашаны нейкай такой павагі да чалавека. Цікава, ці засталіся словы у Сергея? Я так даклучуся да Алены, так оно і ёсць. І нават дзецям трэба казаць, каб ім было зразумела, па ўзросту, калі сталейшы чалавек, ну, можа адчуць і сабаку добра для яго, то дзіця можа спрыняць па-рознаму. Так, конечно. Конечно, таму лепі сказаць. Я уявляю сабе, прыходзіць вучань дадому і кажа: настаўнік сёння сказаў так. І ўсё, і тады будзе вельмі цяжка гаварыць, што ты маў на ўвазі. Але вось інтанацыя — гэта вельмі важна. Канешне, калі чалавек адказаў: добра ж, маладзец, табе сёння, ну, выдатна, ты самы лепшы. Бліскуча, файна, адказаў. І ўсё туды пайшло сінонімам, як казала Лена, яно і даходзіць, і адразу дзеці, ну, расквітаюць. А вось гэтае слова, гэта слова Караткевіча, прыўкрасна, мне здаецца. Ці Караткевіча, ці Дубоўкі, таксама ёсць такое, ну, найцудоўнейшае, правда? Найцудоўнейшае. А як вось, акрамя слова «сабака», можна выказаць адмоўную адзнаку і даць каму-небудзь ці чаму-небудзь вось такую ацэнку, адмоўную? Адным словам. Ну, каб не пакрыўдзіць, каб не пакрыўдзіць. Не, можна некалькімі, але каб не пакрыўдзіць. Магу адным словам. Так. Ну, паспрабуйце. Адным словам кажуць, калі паглядзеў на чалавека, і там ёсць шмат заганаў, і каб нават не пакрывіць, ну што пра яго сказаць? Недарэка. Недарэка, так. Ну, вучні таксама пакрыўдзяцца. А як, ну, у школе, я ўжо дасталейшы. А як у школе вось можна выказаць сваё незадавальненне, Сергей, але каб падштурхнуць вучня да таго, каб ён вывучыў матэрыял, і не пакрыўдзіць, і падштурхнуць да дзеяння? Ведаеш, я б заўсёды скарыстаў і карыстаю такія словы: ты сёння быў неблага, но я лічу, што калі б ты падчытаў, то было б лепш. От было б лепш, значна лепш. Ну, мне сёння за цябе даже і крыху сорамна. Ага. Сорамна, так што часам некаторым кажу: стае вучэнь, вось я не падрыхтаваўся. Ну, самы просты адказ. Я говорю: ну, як можна прыйці так сказаць? І паставіць двойку тоже, гэта вельмі проста. І ён тады прыйдзе дадому, зусім кніжку не адкрые. Говорыш: давай так, я сёння цябе паслухаў, цябе не атрымалася, даю табе шанс. І слова мужчыны: двойку не ставлю ні ў журнал, ні ў дзённік, але слухаць мы цябе будзем наступны урок. І на гэтым усё. Прыходзіць, як ужо ёсць, то ўжо ёсць. Але ж падрыхтаваліся. Гэта, дарэчы, добрыя парады для бацькоў, якія могуць падштурхнуць сваіх дзяцей да найлепшага вывучэння матэрыялу. Лена, дабавіце?
Ну, я ось так само долучуся до гэтых слоў. Студэнты, яны так само дзеці. І калі іншым часам іх трэба заахвоціць. Замотываваць, да, як кажуць. А пры гэтым не заўсёды ёсць за што пахваліць, то я магу сказаць што-небудзь типу: «Ах, ты мой гений пера». Альбо калі б Караткевіч ведаў, што ты зараз пра яго сказаў, напэўна, павітацца прыйшоў. А ўвогуле, калі чалавек не вельмі там прыстойна сябе паводзіць, а не хочацца яго пакрыўдзіць і стаць на адну прыступку з гэтым чалавекам, я заўсёды гавару так: – язык панёс цябе далей, чым дазваляюць добрыя манеры. Ну, тут ужо з такім філалагічным ухілам цудоўна. А вось што трэба ўлічыць абавязкова для правільнага ўжывання, для правільнага да месца ўжывання трапных выразаў і фразеалагізмаў? Ось тут жа абавязкова трэба ведаць сэнс добры, праўда? Ну, што яшчэ? Ну, мне падаецца, што ў кожнаму слову сваё месца. І таму першым ужываць устойлівыя выразы, напэўна, трэба ведаць, каму ты іх гаворыш. І з якой мэтай ты іх гаворыш. Таму што і людзі не заўсёды зразумеюць цябе, і адчуванне гумару не ва ўсіх прысутнічае. А мы ведаем, што беларускія ўстойлівыя выразы, яны, канешне, з некім такім перчыкам. І гэта спецыфічная, ну, ўсё ж такі з'ява. Ну і, канешне, трэба добра валодаць мовай, каб адчуваць слова, таму што ў межах фразеалагізмаў неправільна замененае слова скажа сэнс. Я вас іншы раз ужываю слова «блазнюк». Ну, не часто, но але блазнюк, мне подобается слово. Я его лічу пристойным словом. Не хочу принизить человека, а похвалить на вот блазнюк. Ну, ты гляди, догадался. Угу. Як раней дядька моего, он вырос был такий. Студент прохладной жизни. Что ты там зробив не так? Ти увильнув, дядя? Ти штось там не донес? Ти полянився? О, студент. Студент прохладной жизни. Так, цікава. Вось ведаць змест і значэнне выразаў для іх правільнага ўжывання абавязкова. Я ніколечкі не сумняваюся ў тым, што ўсе нашы гледачы дасведчаныя. А вось наколькі дапаможа выявіць наступнае заданне. Зараз на нашым экране з'явяцца фразеалагізмы, а вы, шаноўныя, паспрабуйце патлумачыць, што яны абазначаюць. Яны час ад часу будуць з'яўляцца, вы для сябе. Просто адкажыце сабе. А напрыканцы перадачы мы звернемся да гэтага задання і дадзім адказы. І вы зможаце вызначыцца, ці правільна вы адказалі, ці не. Вось, за дзедам шведам, як мокрая гарыць, хоць на ваўка ўзлезь, тьма цьмушая, блізкі свет і ў свіныя галасы. Шановныя гледачы, сёння мы гаворым пра моўныя скарбы малой радзімы. І сёння ў нас у гасцях Сергей Ананька, педагог, драматург, празаік Васіль Ткачоў і Алена Кастрыца, навуковец, філолог. Ці кожная мова, адкажыце мне, шаноўныя госці, ці кожная мова такая багатая, натрапная, народныя выразы, як беларуская? Ну, на фразеалагізмы. Мне просто падаецца, вось, калі можна сказаць, там, фальклор – гэта душа народа, тое самае можна сказаць і пра мовы, і пра фразеалагізмы. Гэта і душа, і спосаб думак, напэўна, народа, гэта светапогляд народа, таму што ў фразеалагізмах на самой справе адлюстроўваецца і быт народа, і прыродна-кліматычныя умовы, і нейкія маральныя якасці чалавечыя. Таму, безумоўна, кожная мова, яна вось валодае гэтым россыпам фразеалагізмаў, па якіх можна, ну, вызначыць спосаб мыслення народа. Беларускія фразеалагізмы, ну, як мне падаецца, у іх вельмі шмат синонімаў, таму што яны адлюстроўваюць усе ось гэтыя адценні ведаў і адценні жыцця чалавечага. Дзякуй, Лена. А якія выразы ёсць пра саміх беларусаў? Пра іх характары, звычкі, можа, знешні выгляд? Можаце што-небудзь згадаць? Вось так, адразу. Добрая душа нап'ецца з каўша. Так. Паслухмяны, жыццялюбы.
Ось, що ще можна. Я, до речі, в мене ж льот склався так, що я жив і во Львові 4 роки, і 7 років у Туркменії. Ось, і часто бував і в Росії, в багатьох городах. Друкувався і там. Ось, я що, гонорився тим, що я білорус. Тому що, де я не був, я вже говорив, пам'ятаю, на одній з передач, у Ташкент приїхали ми з сім'єю, от починок у Дом творчості, ось, на Ускраїні. Це був 81-й рік. І таксист довідався, що я з Білорусі, не взяв гроші. Каже, я в Баранівщині служив, не візьму з вас гроші, ви мені так подобаєтеся. І ось я пишу і думаю по-білоруську. Угу. От оповідання на русській мові я не напишу ніколи. Я перекласти змогу, розумієте? А написати ось на білий, на чистий ліст по-русську не змогу, тому що я думаю по-білоруську. І в мене що внутрі, от білоруська є і все, я не можу це передати. Я ж не веду інша мова, може є і багатіша. Але для мене, як для білоруса, це саме соковіта, саме насичена, саме добра і саме багата мова. Ось гэта я можу сказати. Дякую, Василь Шановний. Відать, гэта все-таки від нашої душі йде. Так, ось я ж узбек же, він продемонстрував. Каб ён десь там адчув у нас, хтось його покривдів, чи що добразів недзе, ён би сказав, вилазь, не повязу, ти з Білорусі. Угу. А ён гроші не взяв. От можете так. Гэта? Ну, ми, звісно, йому сили віддали, тому що ну, йому треба сім'ю кормити. Сили віддали. Так само вираз, правда? Так само білоруський характер. Так само вираз. Сили віддали. І знову, шановні, я пропоную звернутися до фільму «Купальська ночь» по сценарію Олексія Дударова, який, до речі, у цьому фільмі виконав роль Янука. Гэтае кіно – кладезь народного гумору і своєособливий подручник по трапних висловлях. Ти ж топіться уздумав. Давай. Я тобі помогу. Ось так. Ну. Давай. О! Ой, хороство якое. Что робить? Женися. На ким? На Зосьце. На Зосьце. Батьку сваты послали. А коли он не поспел еще? Куда ты сорвался, как с ланцуга? Куда ты? Пошакай! Долго ты будешь тут, как пенсия, дети? Иди, иди, сватайся. Сам иди, а я почекаю. Толкач Берозовый. Барана Берозовая. Хохлик. Сын. А батька где? Просыхая, после лазни. Жениться будешь. И это женить. Шановні експерти, таке моє питання. Ось ці існує той мінімум фразеологічних одинок, а володіти яким повинен кожен, хто лічить себе достатково адукованим. Ці все ж можна без їх увогуле прожити? Ці гэта падчас життя ми назапашваем гэты матеріал? Ось як яно відбувається, як ви лічыце? Я лічу, відать, на падчас життя, ну набываецца само собой, калі то ж зносіны паміж людзьмі. Кажуць, сустрэў чалавек душа на распашку. І що вже скажеш? Уже не скажеш нічого, вже зрозуміло, що перед тобою за чоловік. Це ж тільки плен життя. Тільки під час на протягу життя. На протягу життя. Василь Юрійович, що ви скажете? Ну, все ж таки, адукованим може бути чоловік, однак, це ж буде, ну, скажімо, душа компанії. Нехай ён і маладий, калі ён валодає ось гэтым багаццем фразеалагічным, правда, Лена? У нас у вёсцы жыў
мужчина, на жаль, його нема, помер. Откуда он брався, я вас не веду. Я хотел с ним некий поговорить, але все ж, видите, то спешаемся некуда. Не поспел. Откуда его вот сыпалось все? Вот он и в рихму, и такие слова знаходим. Ну, это что, человек запоминает, или он вот таки здатный, Лена, коли ласка. Мне подается, что гэта арганіка чалавека. Ён з гэтым жыве, ён з гэтым нараджаецца, ён гэта запамінае. Я нават калі б узяла слоўнікі кожны дзень вучыла, у мне б не атрымалася так прыгожа гаварыць. У маім жыцці ёсць тры чалавекі, намаўленнем якіх і вось гэтым запасам гэтых адзінак і такім прыгожым гучаннем яны могуць і пахваліцца, а я магу пазайздросціць. Гэта мая родная сястра. Іншым часам мне хочацца сказаць: Наташа, ну як гэта ў цябе атрымліваецца? Гэта настаўнік беларускай мовы 56-й гімназіі Ірына Івановна Панікова, і гэта наш выкладчык Дмітрий Дмітрович Паўлавец. Проста іх мова, іх уменне выкарыстоўваць гэтыя моўныя адзінкі, гэтыя скарбы, гэтыя зярняткі, я не ведаю. Ну, я ж гаварю, што гэта, напэўна, з гэтым надо нарадзіцца. Ну, мне падаецца ўсё ж такі, што нашы педагогі і нашы творцы, вось яны якраз тыя людзі, у якіх трэба вучыцца. Я думаю, Алена, што вы вельмі сціпла сказалі пра сябе. Вось вы таксама можаце перасыпаць і Сергея Вікентіч, ну і, вядома, Васіль Ткачоў. Ну што, шаноўныя гледачы, я спадзяюся, што вам хапіла час разгледзець прапанаваныя раней выразы, і зараз у вас ёсць магчымасць праверыць сябе. Прашу рэжысёра заданні і адказы на экран. За дзедам шведам, гэта значыць вельмі даўно, як мокрая гарыць, вельмі павольна, хоць на ваўка ўзлезь, вельмі цёмна, тьма тьмушчая, кажуць, калі бачыць чагосьці вельмі многа, блізкі свет вельмі далёка, а ў свіныя галасы вельмі позна. Ну, спадзяюся, што вы ўсе выдатна адказалі, выдатна выканалі гэтае заданне, ну, і мы працягваем нашу перадачу, гаворым сёння пра моўныя скарбы малой радзімы. Вось некалі Кандрат Крапіва, якога мы сёння пакуль што не згадалі, а згадвалі, брама неўміручасці, так згадвалі, і... Не, то смеецца апошні. Так. Вось некалі Кандрат Крапіва, якога мы сёння ўжо згадвалі, і байкі, і яго камедыя «Хто смеецца апошні», выказаўся так пра ўжывальнасць прыказак у народзе. Ёсць такія аматары прыказак, якія чуць не кожны свой крок імі апраўдваюць. Пра такіх і знарочыстая прыказка ўтварылася. Без прыказкі і з лаўкі не зваліцца. Ну, а вы такіх аматараў ведаеце? Вось Лена сказала пра сваіх аматараў. Так, пра выкладчыка Гомельскага дзяржаўнага універсітэта Дмітрыя Дмітрыевіча Паўлаўца, і пра настаўніцу беларускай мовы, і пра сваю сястру. Сергей, а вы такіх ведаеце? Ну, неяк ужо ці сустракались людзі, ну так, мімаходзь, глядзіш часам, сыпяць некаторыя, вось не задумайце, не то, што там чыста беларуская мова ідзе, ён свой дыялект уставіць, але ж па жыцці такія людзі сустракаюцца. Васіль. Не так шмат, як можа хацелася. Але зараз шмат людзей, якія ўжо перайшлі, як кажуць, на свае фейкі, на тэлефоны, яны ўжо там. Але там прасцей, там все проста, коротка і проста. Тут чалавек бачны сам па сябе, вось як ён ёсць, як ён выдаў, і адразу можна зразумець, што это за чалавек перад табой. Ну, мала сустракаецца такіх людзей, як з трапнымі выразамі. Ну, тут, канешне, мы ж яшчэ павінны прызнаць, што мы на беларускай мове не размаўляем, адкуль быць гэтым выразам. А так, калі ў пісьменніцкім асяродку, вось, ну, трапляюцца пісьменніцкім, і то, відаць, у застоллі. Лена, калі ласка. Мне падаецца, што зараз з'явілася крыху іншая тэндэнцыя. А зараз людзі абсалютна рознага ўзросту, найчасцей гэтым усё ж такі грашыць моладзь, яны бяруць у якасці, так, узбагачэння сябе нейкія афарызмы,
і пасля перасыпаюць там афарызмамі альбо іншым часам лацінскімі выразамі, тым самым пацвярджаючы нейкія свае думкі. З аднаго боку гэта цудоўна, ну там, ну чытаюць, ведаюць і гэтак далей. А з другога боку, вось мне падаецца, што ў адрозненне ад фразеалагізмаў, якія мову ўсё ж такі узбагачаюць і думку робяць больш яскравай, афарызмы збядняюць іх асобу, таму што яны выражаюць сваё меркаванне чужымі словамі. Ну, это мне так, так падаецца. Так, так, так. Зразумела, Сергей вас падтрымлівае. Да, так оно і ёсць. Я згоден на ўсе 100, што Алена кажа, так оно і ёсць. Афарызмы зараз паўсюль у інтэрнэце кідаюць, а вось паліце фразеалагізмаў не так шмат сустрэнеш. Алена, вось наколькі часта выкладчыкі і студэнты сустракаюцца з беларускамоўнымі носьбітамі падчас экспедыцыі? Я магу сказаць, што сустракаецца даволі часта. Не, я б там падманула, калі б сказала, што там выключна літаратурная мова, правільнае там вымаўленне і гэтак далей. Не, гэта так, хутчэй. Навукоўцы ж і едуць за тым, каб пачуць народную гаворку. Вось, гэта менавіта народная гаворка, гэта прыгожая дыялектная мова. Дзе яна якая? Мне вельмі вось сказалі пра Калінкавіцкі раён. Мне вельмі падабаецца вось гэтыя дыялекты у Калінкавіцкім раёне, да? Мне вельмі падабаецца Лільчыцкі раён у гэтым плане, Нараўлянскі, мова там адметная, вельмі прыгожая. Таму, ну, на самой справе ёсць. Ну, вось нашы госці Васілій, Сергей, яны з Рагачоўшчыны, і яны скажуць, і ў нас таксама прыгожа. Едзьце, калі ласка, шаноўныя філолагі, збіральнікі фальклору на Рагачоўшчыну. Два разы і былі. Там знойдзець. Два разы былі? Добра, так. Скажыце, калі ласка, а былі такія выразы, прыказкі і прымаўкі, якія вы чулі ўпершыню, якія б уражвалі вас настолькі, што вам захацелася абавязкова гэта запісаць, занатаваць, вывучыць? Некалькі магу назваць, якія мне проста вельмі спадабаліся, магчыма, да душы ляглі. Не хваліся, а Богу маліся. Альбо не гані каня бізуном, а гані яго аўсом. Так. І яшчэ мне адзін вельмі спадабаўся. І ўнутры пабыў, і крывёю не вымазаўся. Гэта яны гавораць пра вельмі хітрага чалавека. Ага. І ўнутры пабыў, і крывёю не вымазаўся. Ну, такі мудрагелісты выраз, аднак глыбокі. Я б сказала, глыбокі. А ў вас, шаноўныя Сергій, Васіль, ёсць такія? А ведаеце, некі зараз сядзеў, прыгадаў колі свайго дзеда, калі ён неяк так сказаў, бліжэйшае там свята пакроў, ён гаварыў, пакроў зарэзалі барана на кроў. Відаць, як заўсёды па восені ўсе гатавалі свежыну, і вось к пакравам, відаць, і вось такі выраз я вось пачуў свой час, неяк яшчэ з дзіцячых гадоў, вось тут мне зараз узгадаўся ён. Згадалася. Вось так. Падчас размовы. Васіль? У мяне ёсць такі 4 радкі, не мае я, але можна іх прыгадаць. Пра ворагу скажу адно, яны мне вернасць зберагаюць, сябры пакінулі даўно, а ворогі не пакідаюць. Ну, гэта трошкі не ў тым жанры, але калі гэту радкі паэтычныя выпраміць, то нешта таксама можна далучыцца да гэтых, да нашай гаворкі. Вось мы сёння і пра тое, як жа навучыцца, як, ну, проста прыспасобіцца гэта запамінаць і потым ужываць. Алена, можа ў гэтым дапаможа школа юнага мововеда і літаратара? На сайце філфака ёсць такая інфармацыя. Для каго гэта школа і хто можа стаць яе вучнем? На самой справе у нас ёсць такая школа, школа мововеда і літаратара. Там ёсць заданні для дзетак, для школьнікаў, прычым заданні рознага ўзроўню і для тых, хто хоча проста паглыбіць свае веды, і для тых, хто рыхтуецца да алімпіяд па беларускай мове. Нашы выкладчыкі складаюць спецыяльна заданні, каб яны былі і цікавымі, і на розны ўзровень складанасці. Пасля праз некаторы час даюць адказы, і кожны можа сябе праверыць. Праз некаторы перыяд часу мы гэтыя адказы ў адкрыты доступ, і кожны можа праверыць сябе сам.
Зразумела. Шановныя ўдзельнікі, час нашай праграмы завяршаецца. Некалькі слоў па жаданням нашым гледачам. Калі ласка, Васіль Юрыевіч, пачынайце. Любіце родную мову, любіце сваю зямельку родную. Ось, якая напаўняецца, якая павінна напаўняць і напаўняе нашы душы цудоўнымі скарбамі, моўнымі ў тым ліку. Дзякуй вялікі, калі ласка, Сергей. Я б дабавіў, што ёсць мова, ёсць народ, ёсць мы. І лічу, што калі ўсё ж такі наша мова будзе гучаць паўсюль, то наша Беларусь, яна займае і будзе займаць пачэснае месца сярод іншых дзяржаў. Дзякуй, Аленачка, калі ласка. Вельмі хацела працытаваць Рыгора Барадуліна, адзінае, што баюся памыліцца, тым не менш. Спяшайся, не спазніцца добрым словам. Мне падаецца, што слова на самой справе гэта нейкі такі эліксір цудоўны. І гэта варта памятаць і, напэўна, гаварыць адзін аднаму больш добрых, прыгожых беларускіх слоў. Дзякуй вялікі, шаноўныя удзельнікі, шаноўныя госці, шаноўныя эксперты. Добрага вечара, жадаю вам наша праграма і ўсе гледачы. Я спадзяюся на новыя сустрэчы ў гэтай студыі. Шаноўныя гледачы, гэта быў яшчэ адзін добры вечар. З вамі была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы.